Навіны наша справа. Прывітанне. А сёння ў нас у студыі пісьменнік, публіцыст, а таксама яшчэ і драматург Віктар Марціновіч. Здрасце. І зараз у тэатры беларускай драматургіі ідзе пастаноўка па п'есе Віктара, якая называецца «Кар'ера доктара Рауса». Гэта п'еса пра не вельмі ўдалага стартапера Францыску Скарыну. І пра гэта мы сёння і пагаворым. А я хачу нагадаць, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець у нашых акаунтах у сацыяльных сетках і там жа задаваць пытанні. Віктар, найперш цікава, адкуль усё ж гэтыя звесткі пра Францыску Скарыну? Вось сустрэча з Лютэрам у п'есе была, шмат адсідак. Што вы чыталі, каб гэтыя звесткі знайсці? Ён не такі ўжо уркаган, адсідка ў яго насамрэч гістарычна пацверджана. Ходка ў яго была адна, ўсё астатнія у п'есе такіх ходак дзве. Я дапусціў, што эпізод з паленнем кніг у Расіі ён суправаджаўся прынамсі праверкай дакументаў і часовым затрыманнем. Усё астатняе базуецца на дакументальных на гістарычных даследаваннях. Мяне вельмі ўразіў Тумаш, але я мог бы прывесці шмат яшчэ процьму проста кніжак, якія мне прыйшлося пералапаціць. Канешне, ёсць інтэртэксты, канешне, ёсць жартачкі. У прыватнасці, может вас зовут Георгий? Вас же, что за имя Франциск? Как вас могут звать Франциск? Нормального человека должны звать не как поляка. Это ўсё інтэртэкст, і шмат ёсць даследаванняў ад сур'ёзных аўтараў, якія сцвярджаюць, што Скарына быў праваслаўным і што меў ён імя Георгій. Ці яшчэ якое-нибудь праваслаўнае, прывабнае праваслаўнае імя. Вось, я скарыстаў гэтую палеміку. Мяне вельмі здзівіла, што, нягледзячы на тое, што 500 год, як чалавек жыў, нейкіх канчатковых дадзеных пра тое, напрыклад, ці быў ён каталіком, ці праваслаўным, няма. І вось я часткова вырашыў пагуляць і пажартаваць на гэтую тэму. Дарэчы, мы са школы ведаем Скарыну як такого паспяховага чалавека, першадрукара, так? Нам пра гэта расказвалі на уроках. А у пастаноўцы ён няўдалы такі, бадзяўся ўвесь час, шукаў грошы, амаль ніхто яму гэтых грошаў не даваў. Вось чаму так? Зноўку, гістарычна дакладнае дадзенае. Гаштольды, Радзівілы чамусьці ягоныя файныя кніжачкі не фінансавалі. Ці гэта ёсць прыкметай паспяховасці? Усе паспяховыя такія мажныя пацанчыкі фінансаваліся, ўсё сур'ёзнае, ўсё вялікія грошы нарэшце былі у магнатаў. Магнаты гэтую авантуру Скарынаву не падтрымалі. Увесь час у дарозе. Што ён рабіў Кёнігсберг? Што ён там рабіў? Чаму яго туды занесла? Калі б ён быў такі паспяховы кнігавыдавец, як мы можам падумаць, калі прачытаем у дзіцячых падручніках пра яго, дык шмат пытанняў узнікае. Чаму ж ён тады скончыў як садоўнік пры двары у Празе караля? Ці гэта шлях, ці гэта скон, ці гэта нармалёвы канец для кар'еры паспяховага кнігавыдаўца. Але ўвесь час яму удаваліся вось гэтыя камбэкі. Адседзець у Польшы, пасля туды вярнуцца, і ўсё нармальна. Не мець такой добрай адукацыі на той момант, пры гэтым уладкавацца пры двары садоўнікам, маючы там адну ці дзве ходкі. Як, вось, на вашу думку, яму гэта ўдавалася? Талент быў упэўніваць людзей? Мы ўсе памятаем фільм «Чалавек эпохі адраджэння», здаецца, з Дэ Ніра ў галоўнай ролі. Вось мне здаецца, што Скарына быў вельмі яскравым чалавекам эпохі адраджэння. Ён увасабляў сваю эпоху. Гэта была эпоха, калі у Празе не ведалі, што робіцца ў Маскве, і ці існуе Масква наогул. Таму любы чалавек, які прыязджаў там з Генуі у Кёнігсберг, мог казаць усё, што заўгодна. І мне здаецца, што нягледзячы на тое, што відавочна ён быў асветнікам і вельмі такім адукаваным, вельмі адукаванай асобай, ягоныя
ягоная паспяховасць частковая, ягоная тое, што кнігі нарэшце з'явіліся, выбягала з нейкіх асаблівых рысаў, вельмі сімпатычных мне. Вось, ён дакладна не быў такой іконай, мядзяным нейкім помнікам самому сабе. Ён быў рухавітым чалавекам, якім мы яго і бачым у п'есе. У п'есе ўвесь час узнікае хлопчык у галіфе, Ага. і ён увесь час перашкаджае Скарыну. Вось такі вораг, можна сказаць. Гэта вобраз чаго ці каго? Першае, файны хлопчык у галіфе — гэта вобраз, які ўведзены ў твор з Александром Фёдоровичем Гарцуевым. Калі вы пачытаеце п'есу, там гэтага няма. Ён з'яўляецца, вось я двойчы прагледзеў спектакль, ён з'яўляецца зборным вобразам зла, вось нейкага таго цемрашальства, якое супрацьстаіць асветніку. У п'есе гэтае зло было падробленае, яно было не суб'ектаванае, яно не ўвасаблялілася ў адным чалавеку. Гэта быў нейкі фатум. Ну, сапраўды незразумела, з чаму кнігі Скарыны раптам знаходзяцца ў рослаўскай калекцыі кніжнай, прычым як фрагменты пракуратарскіх кніг. Нехта ж выняў гэтыя Скарынавы бібліі, нехта ж пусціў іх на аздабленне пракурорскіх запісаў у Вроцлаве. Дык вось я да гэтага адносіўся, я як драматург аднесся да гэтага як да нейкай частковай непазбежнай і невытлумачальнай беларускай кармы. Зло проста ёсць побач. Гарцуеў, канешне, з такога зла вельмі складана зляпіць хэпі-энд. Вельмі складана такое зло перамагчы. Александр Фёдорович, ён выкарыстаў паўтаральнасць пэўных сюжэтаў дзеля таго, каб увесці аднаго персанажа, які ўвасабляе гэтае зло. І гэты персанаж відавочна церпіць. Гэтая п'еса на сцэне РТБД сканчаецца амаль аптымістычна. Зло пераможанае. Вось. Мы сыходзім з іншых, з крышачку розных падыходаў да зла, і мне вельмі прыемна бачыць, што са злом, з гэтай невыемнай часткай беларускай кармы зрабіў Александр Фёдорович. Калі Чэхаў глядзеў свой спектакль «Вішнёвы сад», ён крычаў акторам, што гэта камедыя, бо яны там занадта трагічна гралі. А у вас не было жадання нешта крыкнуць акторам, ну там, можа быць, нешта было не так, то бок камедыя, трагедыя, і наогул сам спектакль «Жыццё Скарыны» — гэта трагедыя, камедыя ці трагікамедыя? Ну, гэта відавочна трагікамедыя, і калі я першы раз глядзеў гэты твор, я быў проста расціснуты. Ну, гэта было вельмі моцна. І не толькі праз тое, што я бачыў на сцэне свае словы, якія вельмі таленавіта увасабляюцца вельмі неблагімі, вельмі класнымі акторамі, але праз тое, што цалкам захавалася гэта камедыйнасць і трагічнасць. Першы акт мы смяемся, другі акт, ну, у сэнсе фінал, мы ўжо зусім не смяемся. Я ставіў гэта за мэту стварыць. Мне здаецца, што калі мы кажам пра Беларусь, да гэта жанр нашай краіны, гэта трагікамедыя. Тут палову жыцця смешна да чорцікаў, а палову жыцця вельмі не смешна. І прычым не смешна менавіта з-за таго, што з чаго ты ў першым акце смяяўся. Жыццё ў Скарыны было цікавае. Вы хацелі пражыць такое жыццё вось у яго часе? Я баюся, што ўсе мы пражываем гэтае жыццё. Усе мы часткова Скарына. Усе мы ў той ці іншай ступені. Прынамсі, любы, хто тут нешта намагаецца зрабіць. Ён супрацьстаіць і сутыкаецца з гэтымі жа асаблівасцямі беларускай кармы, з гэтым жа злом невытлумачальным. Таму мы ўсе Скарына. Алексіевіч Скарына, Міхалок Скарына. Любы чалавек, які нешта тут спрабуе зрабіць, гэта Скарына. Гэта п'еса пра кожнага з нас. Дарэчы, няма небяспекі, што могуць там забараніць спектакль, бо некаторыя такія жарты, так, чыноўнікі прыходзілі, глядзелі, таксама апладзіравалі, але раптам нешта не спадабаецца, там пра дармаедаў ці пра міліцыю ці што-небудзь такое. Ну, у нас бывае такое. Усе мы, канешне, ходзім пад мінкультам,
Вось, але мне перадаюць, што яны не толькі ходзяць, але і смяюцца. І мне здаецца, што чалавек, які смяецца, ён ніколі не будзе мець думку забараніць. Людзі разумеюць, што ўсё часткова вострае ў гэтай п'есе пададзена як жарт. З часоў Горына і Захарова, прабачце, ну, калі ведаеце, у Савецкім Саюзе ставілі Захарова, ну, калі фільмы Захарова з'яўляліся ў СССР, дык чаму РТБД не можа ісці кар'ера доктара Рауса? Вось так. Як атрымалася, што вашу п'есу вырашылі паставіць? Вы да іх звярнуліся, ці яны да вас? Я не буду распавядаць увесь доўгі, пакручасты, як гэта кажуць на сцэне РТБД, шлях гэтай п'есы, таму што ён варты проста асобнай кніжкі. Але хэпі-эндам усё пачало сканчацца, калі я звярнуўся ў РТБД. Вось, я вельмі шчаслівы, што атрымаў параду ад сайта Культпрасвет, куды я звярнуўся, калі ўжо проста ніякіх ідэй не было, як яе паставіць. Яны мне рэкамендавалі, яны згадалі пра гэты конкурс, пра які я нічога не ведаў. Таму калі кажуць, напрыклад, што п'еса была напісаная для конкурсу, камон, у момант, калі я яе пісаў, нават тыя, хто гэты конкурс скарынаўскі абвесцілі, яшчэ не ведалі, што яны яго абвесціць. І пачаў я рассылаць гэты тэкст задоўга да абвяшчэння гэтага конкурсу. То бок усё супала, дзякуй Богу. Таму што, канешне, адна рэч мець кнігу, якая не выдадзеная, таму што я хоць хтосьці прачытаю ў інтэрнэце, а іншая рэч мець п'есу, якой не зацікавіліся рэжысёру. Дзякуй Богу, мы з РТБД знайшлі адно аднаго, дзякуй Богу, сапраўды. Можа, за мяжой гэтай п'есай цікавіліся? Справа ў тым, што я нават не спрабаваў. Я не спрабаваў з ёй працаваць такім чынам, таму што яна пра Беларусь. Ну так, цікава нам найперш. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на выпуск навінаў, а пасля зноў пагаворым пра п'есу і пра літаратуру. Заставайцеся з намі. Выдае, каб узнімаць алыя сцягі твае, каб абдымаць не выдае алыя сцягі твае. Перадае страшныя сны і прывітанні мае, каб рабаваць перадае цёмныя думкі мае. Где буду я, где будешь
Єврорадіо. Новини – наша справа. Пры мікрафоне Роман Усцінаў каротка пра асноўныя падзеі. Міністэрства абароны адмовілася адказваць еўрарадыё, колькі каштуе парад на 3 ліпеня. На прамое пытанне ў ведомстве адказалі, што фінансаваць парад будуць са сродкаў, выдзеленых на ўтрыманне войска. А гэта грошы, якія прызначаліся на заробкі вайскоўцам, матэрыяльнае і харчовае забеспячэнне, а таксама рамонт ваеннай тэхнікі. Аднак пра дакладную суму ў Мінабароны казаць адмовіліся. Китайцы плануюць арганізаваць у нашай краіне прадпрыемства па вытворчасці біялагічна-раскладальнай упакоўкі з полілактыда. Інвестыцыі кампаніі з Китая складуць $500 мільёнаў. Кітайскія бізнесмены мяркуюць, што новы матэрыял можа здзейсніць сапраўдную рэвалюцыю. Праект, які прадугледжвае знос мінскага квартала Асмалоўкі, рабіўся яшчэ ў 2014 годзе. Пра гэта Еўрарадыё стала вядома з уласных крыніц. Пры гэтым генеральны план Мінска прадугледжвае рэканструкцыю Асмалоўкі, хаця праект прапісвае знос двухпавярховых дамоў і будаўніцтва на іх месцы 5- і 6-павярховых будынкаў. Таксама паводле праекта ў раёне мусяць з'явіцца 2 дзіцячыя садкі і гандлёвы цэнтр. Прэзентацыя праекта забудовы Асмалоўкі адбудзецца 26 чэрвеня ў будынку адміністрацыі цэнтральнага раёна Мінска. Кіраўніка і фактычнага ўласніка мінскага таксі «Алмаз» 34-гадовага Віктара Пузікава падазраюць у нявыплаце падаткаў на суму ў $750 тысяч. Пра гэта паведамляе прэс-служба камітэта дзяржкантроля. Ведомства сцвярджае, што цягам 2 гадоў бізнесмен атрымліваў грошы ад афіцыйных і нелегальных таксістаў, якім аказваліся дыспетчарскія паслугі таксі. Гэтыя грошы не праходзілі праз бухгалтарскую арганізацыю. Роман Устінаў, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Єврорадіо. Новини – наша справа. Прывітанне, мы вяртаемся ў нашу студыю. Нагадаю, што сёння ў нас у гасцях пісьменнік, публіцыст і драматург Віктор Марціновіч. Цяпер яго п'еса «Кар'ера доктара Рауса» ідзе ў тэатры беларускай драматургіі. А мы пагаворым далей пра Скарыну, які з'яўляецца галоўным героем гэтай п'есы. Цікава, калі б ён жыў у наш час, кім бы ён быў? Тусаваўся, можа быць, на Забіцкай, ці стварыў бы варгеймінг там, ну, хто б мог быць гэты чалавек? А мне здаецца, ён бы стварыў варгеймінг і прагарэў, і нічога б не атрымалася. І было б там 50 спампаванняў, 60 дыскаў прададзена, колькі там быў наклад у Бібліі. То бок ён быў бы, ён бы не проста варгеймінг стварыў, і вось, ён бы стварыў варгеймінг у момант, калі яшчэ кампутараў не было. Ён проста апярэдзіў свой час. Я думаю, што на Забіцкай ён бы спачуваўся вельмі неўтульна. Таму што, ну, грошай няма, бабіч там, ты што тут п'еш за мой кошт? Ось. Я думаю, што тая прыпіска наконт таго, што канцавая прыпіска пра тое, на чые грошы была выдадзеная Біблія, она менавіта праз тое, што мецэнаты ціснулі. І мецэнаты былі не гаштольдамі і не радзівіламі, яны крышачку так кшталту, на што пайшлі нашы грошы. Ну так, Віктор, я ведаю, што у вас ёсць яшчэ 2 п'есы. Дзве, не памыляюся я, так? Так. Ці, можа быць, звярталіся да вас, каб іх паставіць тут, і дзе іх можна паглядзець цяпер? У мяне ёсць сапраўды 2 напісаныя і пастаўленыя за мяжой п'есы. Адна з іх, я сам лічу, што яна непрыдатная для пастаноўкі, таму што яна была напісаная пад пэўны твор у калекцыі Венскага гістарычнага музея гісторыі мастацтва. Ён знаходзіцца, Хоксратен. Але другая, яна вельмі універсальная, яна прыкладна на 10-15 хвілін, такі моноспектакль. Яна прысвечаная падзеям у Украіне. І яна б вельмі дапасавала да якой-небудзь тэатральнай падзеі, прынамсі, не асобным спектаклем, але вайсці ў нейкі спектакль яна б магла. На жаль, пакуль што з гэтымі п'есамі ніякага дзвіжу няма. Вось, яны так і засталіся ў Аўстрыі, іх не ставяць тут. Можа быць, зараз паглядзяць тое, што ёсць, і будзе нейкая цікавасць. Давайте перайдзем да літаратуры. Вось в апошняй кнізе «Возера радасці» ёсць такі вобраз буйнога бізнесоўцы, я б сказаў, олігарха.
Ён з кагосьці ці ён зборны? Ён з большага зборная. Там просто такі момант быў, калі напрыканцы ён там трапляе, скажем так, под дубіны, так, яго там затрымліваюць, я падумаў, што, можа быць, это неяк з чыжом звязана. Справа ў тым, што ў момант, калі чыжа арыштавалі, Віталь Рыжкоў быў на канцы пераклада. Гэта было напісана за год да арышта чыжа. Віктор, вось ваша першая кніга выходзіла па-руску. Пасля пачалі з'яўляцца кнігі па-беларуску, пасля зноў па-руску. На якой мове вы думаеце, калі пішаце? Калі пішу, я думаю на той мове, на якой пішу. Калі я шпацырую па вуліцы, вось гэта цікава. Ці калі я засынаю, вось гэта цікава. Больш карацей, ўсё залежыць ад таго, якую кніжку я напярэдадні чытаў. Зараз я чытаю Пясецкага «Каханка вялікай мядзведзіцы», таму мне прасцей выказацца па-беларуску, чым па-расейску, нават у краме. Мяне учора затрымалі, не затрымалі, а проста у метро спынілі на праверку, і да мяне кантралёр звярнуўся па-расейску, і ён кшталту ён нешта запытаўся, і я просто не мог падабраць словы. Вось, таму што думаў па-беларуску, я падумаў, што трэба ж яму і адказаць па-расейску, бо калі ён па-расейску звярнуўся, будзе непрыстойна. Вось, і мне было цяжка адказваць яму па-беларуску. Такая гісторыя. Па-расейску. Можа быць, зараз працуеце ўжо над нечым. Хто ж вам такое скажа? Зразумела. Чаму так атрымлівалася, што у вас кніга па-руску, па-беларуску, па-руску, па-беларуску? Это адмыслова ці не? Не, справа ў тым, што мой настаўнік па кабалістыцы, ён сам з Лас-Вегаса паходзіць, і ён выкладаў некалі кабалістыку ў Мадонне. Ён мне сказаў, што нумералагічна я можу рабіць так. Я, канешне, жартую. Просто так атрымалася. Разумееце, каб напісаць раман, велізарны тэкст, трэба на нейкі час стаць той мовай, якой ты пішаш. Калі пасля гэтага праз 2 гады ці праз год ты сядаеш і пачынаеш думаць над нечым іншым, добра, калі ты пачынаеш рабіць гэта на іншай мове. Таму што ты абнуляешся. Калі казаць мовай Гудзіліна, ось мусіць адбыцца абнуленне. У тым ліку абнуленне ад усіх тых стылістычных тропаў, якія ты вынайшаў папярэднім разам. І такім чынам раман атрымліваецца сапраўды новым. Гэта новы голас, новы наратар, новы расказчык. Гэта добра. Гэта вельмі складана, вельмі цяжка, гэта просты шлях да шызафрэніі. Як казаў колись Набокаў пра свой пераклад, сам аўтапераклад. Вось, сумяшчаць у сваёй галаве, у сваёй душонцы 2 мовы, 2 маўлення, гэта даволі складана. Але мне здаецца, што калі ты кшталцуеш гэтыя мовы роўным чынам, гэта, па-першае, так ніхто дагэтуль не рабіў з беларускай рускай мовай. Я думаю, што гэта нарэшце, у рэшце-рэшт, можа прывесці да нейкіх цікавых вынікаў. Дарэчы, тэма Скарыны на сённяшні момант вычарпаная, ці, можа быць, было б цікава там пачытаць кнігу ці паглядзець яшчэ адну п'есу, там «Кар'ера доктара Рауса 2», там ёсць пра сына Скарыны, ці штосьці такого кшталту? Я просто ніколі не дазваляю сабе думаць пра сіквелы, пра нейкія працягі, нават калі там быў канкрэтны запад на працяг з фагнумам. Але, ведаеце, Скарына 2 гэта круто, гэта круто. Прычым ён вывучыў усходнія адзінаборствы, ён пасябраваў з Брусам Лі, і ён пачаў... Карацей, гэта круто. Можам зрабіць прыквел, напрыклад, «Малады Скарына», «Юнацтва Скарыны», «Скарына ў піянерах», «Скарына ў БРСМ». Карацей, вельмі цікава, вельмі цікава. Серыял «Школы» і Скарына. Спін-офф. Можна зрабіць спін-офф. Я толькі не ведаю, хто быў бы тут прыдатным. Меланхтон, напрыклад. Вось, сябра, мы распавядзем зараз гісторыю Меланхтона. Як ён сапсаваў Скарыну сяброўства з Лютарам. Карацей, трэба падумаць. У кіно яго б мог бы хто-небудзь добра паказаць? Скарыну? Так. «Кар'еру доктара Рауса»? Мне здаецца, што сцэнар вельмі кінематаграфічны, ён вельмі смешны, ён вельмі у сэнсе п'еса. Яна вельмі смешная, яна вельмі сумная, яна вельмі дынамічная, таму калі будуць прапановы, буду вельмі рады гэтаму.
А хто б мог быць у ролі Скарыны? Ну, калі сур'ёзна адказваць, дык я думаю, што актор беларускага тэатра беларускай драмы, які вельмі добра, удала з гэтым спраўляецца. Калі казаць несур'ёзна, дык дайце падумаць. Я бачу такога Джоні Деппа, такі Джоні Депп стомлены, ведаеце, стомлены з цыгарэтай, такі п'яны, можа быць, крышачку, які распавядае сваю гісторыю. Можа быць, адтыраны пасля сутыкнення з маскоўскімі паліцыянтамі. Ён такі распавядае, як яму пашчасціла, не пашчасціла. Ягоны вобраз. Дзякую вялікі, Віктар, за гэтую размову. Нагадаем, сёння мы размаўлялі з пісьменнікам Віктарам Марціновічам пра яго п'есу «Кар'ера доктара Рауса», якая цяпер ідзе ў тэатры беларускай драматургіі. Дарэчы, яе яшчэ можна паглядзець. Дзякую вялікі за запрашэнне.